На телеканале МКТБ информационный выпуск «Новины час мясцова». У студии працуе Юлия Крук и галоўнае сёння. Мамина счастье указом президента Республики Беларусь орденом Маці узнагароджаны жыхаркі нашага района. База дадзеных працаздольных грамадзян, не занятых у эканоміцы, пачала дзейнічаць у Беларусі з 1 снежня. Навучальныя установы ў мабільным прыкладанні, а беларускія міфы ў камп'ютарнай гульні. Мамина счастье указом президента Республики Беларусь Александра Лукашенки от 1 листопада бягучага года за номером 483 орденом Маці узнагароджаны жыхаркі нашага района Вольга Пагуца и Алена Гудель. Абедзве яны выхоўваюць 5 дзяцей, а радасць мацярынства яшчэ сумяшчаюць і з работай у Лебедзеўскім дзіцячым садку і таварыстве з абмежаванай адказнасцю Белпамет. Ордена Маці пад апладысменты прысутных уручыў жанчынам старшыня Маладзечынскага райвыканкама Юрый Горлаў. Пажадаў ім і іх сем'ям здароўя і дабрабыту, а таксама каб такія ўзнагароды маладзечынкі атрымлівалі часцей. Між іншым, у нашым раёне 172 мнагадзетныя мамы удостоены вышэйшай урадавай узнагароды за мацярынскую працу, з іх 9 сёлета. Я горда, что получила орден. Не зря воспитываем, рожаем детей. И спасибо президенту за такой подарок. Что нужно воспитать в детях – это любовь. Когда есть любовь, тогда есть и уважение к людям, тогда есть и защита какая-то. Ну, в этом слове, в смысле этого слова много кроется. Поэтому я горда за своих детей также. База дадзеных працаздольных грамадзян, не занятых у эканоміцы, пачала дзейнічаць у Беларусі з 1 снежня. У базу непрацоўных занесены асноўныя звесткі, імя, прозвішча, імя па бацьку, дата нараджэння і рэгістрацыя па месцы жыхарства. Цяпер беларусы на адзіным партале электронных паслуг могуць праверыць онлайн, ці не ўключаны яны ў спіс непрацоўных. Зараз там зарэгістравана каля 500 000 чалавек. Інфармацыя першапачаткова будзе аднаўляцца раз у 4 месяцы пасля кожны месяц. Але пры гэтым камісія па садзейнічанні занятасці насельніцтва можа інфармаваць аб унясенні ў спісы непрацоўных грамадзян па тэлефоне ў пісьмовай форме і нават асабіста наведаць месца жыхарства. Нагадаем, што ў сярэдзіне лютага працаздольныя, але не працуючыя беларусы атрымаюць жыроўкі з поўным коштам на некаторыя жыллёва-камунальныя паслугі. Калі чалавек памылкова ўключаны ў базу непрацоўных, неабходна звярнуцца ў камісію і прадаставіць дакументы, пацвярджаючыя занятасць. Праўдзіва аб наркотыках і здароўі, данесці да педагогаў, вучняў і бацькоў аб праблемах, што ўзнікаюць пры ўжыванні псіхатропных рэчываў, засцерагчы ад небяспечных звычак і рызыкоўных наступстваў. Такая тэма семінара, які адбыўся ў гімназіі нумар 3 горада Маладзечна. Падрабязнасці ў нашага корэспандэнта. Уживание наркотычных сродкаў расце прапорцыянальна насельніцтву планеты. Чвэрць мільярда жыхароў зямлі спажыўцы наркотыкаў. До 200 000 чалавек памірае ад небяспечнага рэчыва штогод. За гэтымі лічбамі пакуты мільёнаў людзей і іх блізкіх. Але пазбегнуць бяды можна, мяркуюць спецыялісты. Галоўнае – ведаць аб наступствах. Эта тема очень болезненна и злободневна. И задача нас, взрослых, донести до каждого учащегося о тех проблемах, которые могут возникнуть при употреблении психотропных веществ и привлечь всех учащихся, всех несовершеннолетних, всех детей к здоровому образу жизни. Як паведамілі ўдзельнікам семінара, у Маладзечні за бягучы год выяўлена 48 злачынстваў, звязаных з наркотычнымі сродкамі. 19 з іх – гэта збыт і распаўсюджванне. Сёння наркадзілеры – гэта асаблівая прафесія, за дзейнасці якой паміраюць тысячы. Таму намаганні праваахоўных органаў накіраваны не так на вылічэнне спажыўцоў, як на затрыманне распаўсюджвальнікаў. Большинство и всех закладок, которые производятся от наркотиков, тоже это все списывается где? Через интернет. Никто не созванивается, каждый уже хитрый становится. Но на каждый хитрого имеется у нас специальный отдел в министерстве. Ребенок может быть либо направлен в воспитательную колонию, так называемую малолетку, либо принято решение о направлении в спецучилище, так называемое, но только лечебное. Не сакрэт, што вірус імунадэфіцыта часта пераносіць менавіта нарказалежныя. Зараз у Беларусі 26,5 тысяч ВІЧ-інфіцыраваных, і кожны новы дзень дадае да гэтай лічбы 6-7 чалавек. Але прафілактычная работа з моладдзю, з педагогамі і установамі адукацыі дае пэўныя вынікі. Работа, которая осуществляется из года в год, она привела к определенным результатам.
И результаты, вот для меня, специалиста по данному направлению, очевидны. В каком плане? Да, сначала основная масса это были молодые люди. Но начиная где-то с 2005-2007 года все больше и больше. В результате того, что проводятся мероприятия, молодежь перестала быть основным, так сказать, резервуаром данной инфекции. И все больше в процесс развития данной инфекции вовлекаются люди 25, 30, 35 и старше лет. Расказаць праўдзіва аб наркотыках і здароўі – мэта семінара. Але праўда можа адначасова здзівіць і прымусіць задумацца. У Маладзечынскім раёне толькі 2 чалавекі з усіх нарказалежных вырашылі дабравольна выбраць шлях выпраўлення і прайшлі рэабілітацыю. Усяго ж на наркалагічным уліку псіханеўралагічным дыспансеры 4079 чалавек, а гэта каля 3% ад усяго насельніцтва района. Это люди, которым нужна наркологическая помощь периодически, они к нам обращаются. Некоторые не осознают ее необходимости, и тогда вступает в действие механизм государственного принуждения, так называемого, когда правоохранительные органы в том числе вмешиваются и осуществляют каждый свою деятельность. Если мы будем анализировать этот же показатель среди несовершеннолетних, то есть детей и подростков, то я вам скажу, что 234 человека наблюдаются у нас. Это ребята, которые начали допускать употребление психоактивных веществ, которые запрещены. С такими дзецьмі вядзецца прафілактычная праца, і трэба адзначыць, яна дае свае вынікі. На працягу апошніх 10 гадоў у нашым раёне няма ні аднаго нарказалежнага падлетка, рэгіструецца толькі эпізадычнае спажыванне, якое таксама паступова зніжаецца. Бо ведаючы аб наступствах і цяжкасцях, што ўзнікаюць пры ўжыванні псіхатропаў, разумней за ўсё іх пазбягаць. Алеся Ушакова, Іван Бялкоў, МКТБ. 3 снежня міжнародны дзень інвалідаў. Не толькі ў гэты дзень, але і заўсёды варта памятаць, што сярод нас жывуць людзі, якім патрабуецца не толькі спачуванне, але ў першую чаргу дапамога, годнае жыццё, праца і адпачынак. Зараз у Беларусі пражывае каля 510 тысяч інвалідаў, у тым ліку 29 тысяч дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі. На территории Молодеченского района проживает более 5000 инвалидов. Из них Центром социального обслуживания населения обслуживается на дому 158 одиноких инвалидов первой и второй нерабочих групп. Также на территории Молодеченского района проживают семьи, которые воспитывают детей с ограниченными возможностями. На сегодняшний день их у нас насчитывается 413 семей, в которых проживает детей-инвалидов 424. Здаровым людзям цяжка ўявіць жыццё без фарбаў, калі чалавек не бачыць, не чуе, не можа гаварыць і самастойна рухацца. Центр сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва аказвае такім беларусам розную дапамогу. Гэта абслугоўванне ў хатніх умовах, шматлікія аб'яднанні па інтарэсах, ансамбль шумавых інструментаў, аддзяленне дзённага знаходжання для інвалідаў, якое зараз наведваюць 38 чалавек. Усе яны маюць асаблівасці псіхафізічнага развіцця, таму галоўная мэта аддзялення – адаптацыя да самастойных умоў пражывання. Супрацоўнікі цэнтра навучаюць жыхароў раёна з інваліднасцю простым рэчам, набываць прадукты, распараджацца грашыма і гатаваць ежу. У горадзе вядзецца праца па стварэнні безбар'ернага асяроддзя. Ладзяцца умовы для самастойнага наведвання людзьмі з абмежаванымі магчымасцямі розных устаноў. На гарадскіх перакрыжаваннях працуюць светлафоры з гукавым суправаджэннем, пры будаўніцтве дарог рэгулюецца вышыня бардзюраў. У новы літургічны год і пачатак перадкаляднага посту прыхажане касцёла святога Юзафа уступілі з блаславення мітрапаліта Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі Тадевуша Кандрусевіча. Падрабязнасці ў рэпартажы Аллы Маркелавай. У цэнтры касцёла калядны вянок адвента з адной свечкай, якая сімвалізуе сувязь старога і новага запаветаў, духавенства ў адзенні фіялетавага пакаяннага колеру. У каталікоў распачаўся пост перад нараджэннем Хрыстовым. У касцёле святога Юзафа святары на чале з мітрапалітам Тадевушам Кандрусевічам маліліся за моладзь, якая павінна рыхтаваць сябе да дастойнага служэння айчыне, за памерлых родных, каб іх душы знайшлі спачын у небе, і за кожнага з людзей, каб 4 тыдні адвенту сталі і для дарослых, і для дзяцей часам пакаяння, добрых спраў і любові да бліжняга. Адвент – гэта час, калі мы павінны задаць сабе шэраг вельмі важных пытанняў. Ці з'яўляецца маё жыццё адчуваннем?
Ці готовий я до зустрічі з паном Єсусом як суддєю? Ці в стані я буду здати йому справоздачу з того, як використовував час, яким пан Бог мені дали, і незвичайні нагоди до чинення добра. З першим днем каляннага посту пачынаецца і новы літургічны год каталіцкай царквы. Так супала, што новы этап свайго служэння Богу распачынае ў гэты час эксёнз-пралат Эдмунд Даўгіловіч Навіцкі. Яму прысвоены чын грэміяльнага каноніка з правам нашэння крыжа з выявай архангела Міхаіла і пярсцёнка з выявай Божай Маці Буцлаўскай. У храме апладысменты гучаць нечаста, але прыхажане такім чынам шчыра выказалі свайму святару падзяку за духоўнае служэнне людзям і Богу. Арцыбіскуп Тадеуш Кандрусевич пожадаў новаму каноніку плёну і добрых спраў на карысць касцёла. В житті ksiądz Edmund було, напевно, немало крижов, що не треба жерченці. Але найважливіше може крижки гети, які своями Святого Михайла Архангела носиш на грудях. Та криж перекладається на плечі твоєго святарського служення. Это не поезжайте костёлом. Это знак стесных заручено с костёлом. Ксёндз Эдмунд вось уже 41 год служыць на духоўнай ніве, а з прысваеннем яму звання грэміяльнага каноніка спраў прыбавіцца. Яму даручана займацца выхаваннем святароў у семінарыях сталіцы і Пінска. Для меня это не просто такой, отзывак, это приемно. Кому же не было приемно? А это мое житие. Постараюсь, чтобы посуда и вино Боженька даст еще мне была бы на корысть нашего костела, на корысть моей души. Святая імша ў касцёле праходзіла вельмі ўрачыста з удзелам грэміяльных і ганаровых канонікаў Беларусі, а папярэднічалі службе спецыяльныя харальныя псалмы. Веруючыя узнеслі малітвы і архангелу Міхаілу, які з'яўляецца ахоўнікам мінска-магілёўскай архідыяцэзіі. А напрыканцы імшы аб гэтай знакавай падзеі прыхажане стараліся зрабіць фота на памяць. Служба з удзелам капітула канонікаў і мітрапалітам Кандрусевічам не кожны дзень бывае. І калі веруючыя пасля службы разыходзіліся па дамах, то святары, сабраўшыся ў дольным касцёле, абмяркоўвалі свае планы на новы літургічны год. Алла Маркелова, Іван Бялкоў, МКТВ. Навучальныя установы ў мабільным прыкладанні, а беларускія міфы ў камп'ютарнай гульні. Ідэі трыумфатараў з маладзечна пазмагаюцца за выхад у фінал рэспубліканскага конкурсу «100 ідэй для Беларусі». Пройдзе абласны этап у студзені ў Дзяржынскім раёне, а пакуль каля месяца застаецца ў хлопцаў гандлёва-эканамічнага каледжа на дапрацоўку праектаў. Працяг тэмы ў наступным сюжэце. Як жылі ў даўніну і чым людзі забаўляліся без віртуальнай сеткі і камп'ютарных баталій. Як кажуць этнографы, уражаннямі будні продкаў напаўняліся з паралельнага свету. У беларускай міфалогіі больш чым 500 персанажаў. Аб'яднаць істот паднябеснай пеклы і зямнога міру ў адной камп'ютарнай гульні узяліся Марк Картшміт і Дзмітрый Павлаў 1,5 месяца таму. На ідэю натхнілі цацкі-прыліпалы адной з гандлёвых сетак. Игра разрабатывается для персональных компьютеров на базе операционной системы Windows. Можно будет приобрести на бесплатной основе в платформе Steam. И также планируется разработка дополнительных справочников по этой игре на платформе Android, а также модуль с дополненной реальностью, который синхронизируется с аккаунтом вашей игры на компьютере. Сутнасць простая. Выбираеш міфічнага персонажа і праходзіш квест, але заданні прыдуманыя паводле гістарычных звестак. Ужо гатова 10% галоўнага квеста і каля 15 дадатковых задач. Не проста прыдумаць графіку і сабраць матэрыял. Информацию брали из разных источников, интернет, книги. Искали книги о легендах и мифах Беларуси. Внимательно изучали каждый материал. Мы нашли очень много различных существ и интересных описаний.
Як правіла, сярод 100 ідэй для Беларусі большасць у сферы IT, таму праект павінен быць цікавым, доўгаіграючым і рэнтабельным, бо лепшыя інновации могуць атрымаць неблагую финансовую поддержку. Есть задумка использовать дополненную реальность, но для дополненной реальности нужен какой-то объект, на который нужно наводить камеру мобильного телефона. За деньги реальные покупать вещи в игре также будет возможность. Ну и, возможно, это еще рассматривается реклама. Александр Храмцевич и Максим Шупляк занимаются мобильным прыкладаннем для абітурыентаў. Ідэя з'явілася яшчэ ў прошлым годзе у Сергея Савінскага. Сёння праграміст ужо студэнт сталічнага вуза, а яго проект працягваюць цяперашнія навучэнцы колледжа. На мой взгляд, это очень перспективный проект. Мы с Максимом помогали ему в работе над проектом, и было бы неправильно остановиться на полпути. Доработать мы хотим это оставление отзывов в самом мобильном приложении, то есть о том или ином учебном заведении, а также это связать мобильное приложение уже посредственно с самими учебными заведениями, потому что на данный момент информация не обновляется. Мониторить сайты и куплять даведники нязручно и затратно. У прыкладання пошук информации зойме не больше, чем 5 хвилин. У базе установы вышки и колледжи. Працуе офлайн доступно для скачивания. Их уже больше за 100. До речі, аналогов у Беларуси няма. Проект реализует эксклюзивный и на перспективу прибытковый. Непосредственное взаимодействие с вузами, то есть поднятие их в рейтинге, то есть выше их позиции выдавать, чем других вузов за определенную плату, например. Также можно добавить контекстную рекламу в приложение. Сярод лепшых распрацовак традыцыйна проекты навучэнцаў гандлёва-эканамічнага каледжа. Такі фармат дазваляе ісці ў нагу з часам не только моладзі, але и самим педагогам. Языков очень много программирования. Даже вот мы сейчас пишем Android-приложение, мы его не изучаем. То есть приходится где-то и самой изучать, и учащиеся сами изучают. Тут же игровая какая-то форма, тоже все. Unity мы тоже не изучаем. Как бы это и собственная их инициатива. Потом приходится где-то вникать, что-то изучать и самой же, то есть повышать свои педагогические какие-то планки. Ці будуць проекты наших распрацоўшчыкаў у ліку лепшых 100 ідэй для краіны стане вядома ў студзені. Арганізуе конкурс БРСМ. І хто ведае, магчыма, ініцыятывы маладзечанскай моладзі стануць здабыткам грамадства і сферы IT. Юлія Крук, Іван Бялкоў, МКТБ. Это все новины до гэтага часу. Эфирные материалы доступны на нашем YouTube-канале МКТБ и у социальной сетцы ВКонтакте. Адразу пасля короткой рекламы прогноз надвор'я. Не переключайтесь. Усяго добрага и до сустрэчы.